21 гадзіна. Час на аб'ектыў, дзе навіны дня нязменна па-беларуску і без цэнзуры. У гэты суботні вечар для вас працуе Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. Суботнія маршы двароў. Пакажам, дзе бавіліся і пратэставалі. Апошние сотни открытой мяжи. Либо психологическое давление, либо даже может в каком-то смысле удержать людей, которые собираются уезжать, релоцироваться. До разрешения о предоставлении мне убежища. Вороги номер один. Кстати, чат мой удалили, как и телеграм-канал тоже удалили. Выходны для таго, каб выходзіць. У Менску, горадні да Віцебску адбыліся шматлікія лакальныя акцыі. Удзельнікі адных пратэставалі, а іншых проста бавілі час, спявалі і танчылі. Хаця і гэта ў наш час таксама лічыцца пратэстам. Фашизм не пройдет! Праз 27 гадзінаў закрыюць наземныя межы на выезд. Апынуцца за мяжой беларусу стане праблематычна. Што сёння адбывалася на памежных пунктах і як людзі рэагуюць на рашэнне ўладаў, даведаемся з сюжэту Анастасіі Русецкай. Як выправіцца за мяжу? Пытанне, якое апошнімі днямі хвалюе шмат каго з беларусаў. А поўначы 21 снежня Беларусь закрывае наземны выезд з краіны. Колькі працягнецца абмежаванне, невядома. Люди, которые работают, допустим, за границей на польские конторы, на литовские конторы, все, люди остались раз без работы. То есть, когда же сосуществовать, я без понятия. Конечно, планы поменяются у многих людей, потому что финансовое довольствие, скажем так, в стране у нас очень плохое, и немногие могут себе позволить постоянно летать на самолете. Опять же, будут проблемы с билетами, повышение цен в Белавии на эти все билеты. Поэтому проблема в любом случае будет. Лично для меня это не касается, потому что я на грузовике. Я могу ездить хоть каждый день сюда. Часовая забарона не датычыць кіроўцаў, якія ездзяць на цяжкавіках беларускіх фірмаў або мінаюць мяжу на фуры. Ты ж, хто працаўладкаваны за межамі Беларусі, маюць права толькі раз на паўгода выехаць з краіны праз наземныя пункты пропуску. Кіроўца Віталь, які ездзіць у міжнародныя рэйсы, перажывае, давядзецца выдаткаваць немалыя грошы на авіапералёты. Я тратил на бензин немного до Литвы, евро 30-40. А сейчас мне будет обходиться дороже много раз. В раза 3-4. Чтобы вернуться на работу или с работы вернуться в Беларусь. Віталь працуе ў літоўскай транспартнай фірме, якая займаецца міжнароднымі перавозамі. Намеру перарываць існы кантракт з фірмай ён не мае. Больш за тое, задумваецца над тым, каб па прыкладзе знаёмых пераехаць у Еўропу. Бо ў родным Бабруйску працы з годнай аплатай, каб утрымліваць сям'ю, няма, кажа Віталь. Нельзя прожить на эту зарплату, только заплатить за коммуналку. За квартиру и, может, на хлеб хватит. И все. 400 рублей у меня жена получает. За эти деньги никак нельзя прожить.
Абмежаванне выезду з краіны ўлады тлумачаць барацьбой з распаўсюдам каронавіруса. Эксперты ж лічаць, што гэта спроба згасіць пратэсты ды прыпыніць адток працоўных. Падзяляе іхнае меркаванне і бальшыня апытаных нами Менчукоў. Все же понимают, что это смешно. Коронавирус пускать нельзя из вирусных стран, а тут мы экспорт коронавируса прикрываем. Здесь все однозначно. Кому-то не разрешили никуда ездить, и мы знаем, кому его называть нельзя. Ну вот решил и всем сделать как хорошо, как ему. Наверное, с пандемией связано все-таки. Ну да. Я считаю, что в первую очередь политические, экономические события нашей страны привели к такому указу. Я думаю, что это просто либо психологическое давление, либо даже может в каком-то смысле удержать людей, которые собираются уезжать, релоцироваться. Причина, как не выпускать отсюда людей, которые супраць улады. Вот как яны садили тут і зрабіць канцлагер. Тым часам Міністэрства фінансаў прапанавала зрабіць праезд праз беларускую мяжу платным. 81 рубель з аўтамабіля. Грошы паводле ўладаў патрэбныя на барацьбу ўсё з тым жа каронавірусам. Анастасія Русецкая, Белсат. Тысячы людзей падбіл чырвона-белымі сцягамі ў цэнтры Менску. Воклічы «Жыве Беларусь» і брутальны разгон тых, хто выступіў супраць рэжыму Лукашэнкі. Сёння 10 гадоў плошчы 2010. Як праходзіў адзін з самых масавых пратэстаў і як тыя падзеі паўплывалі на сёлетнія, разам з удзельнікамі плошчы аналізаваў Михаил Пранович. Плошадь 2010 пачалася тут, на Кастрычніцкай. Пасля закрыцця выбарчых участкаў мінакі пачалі збірацца на мітынг апазіцыі. А 9 гадзіны калона пратэстоўцаў выйшла на праспект і рушыла ў бок плошчы Незалежнасці да дома ўрадаў. Да апошняга лета плошча 2010 лічылася самай масавай акцыяй гэтага стагоддзя ў Беларусі. Тады на пратэст выйшлі некалькі дзясяткаў тысяч чалавек. Людзі скандавалі «сыходзь», патрабуючы новых сумленных выбараў. Без Александра Лукашэнкі, якому Лідія Ярмошына налічыла амаль 80% галасоў. Акцыя насіла выключна мірны характар, але раптам з'явілася група людзей, якая пайшла штурмаваць дом ураду. Гэта выглядала на спланаваную правакацыю, кажуць відавочцы. Як толькі біццё шкла спынілася, адразу выскочили спецвойскі, таму што гэта былі хутчэй за ўсё унутраныя войскі, і баявымі дубінкамі пачалі ўсіх збіваць, і я там быў збіты літаральна на ганку, таму што я не ўцякаў і, в прынцыпе, спрабаваў спыніць гэта брутальнае збіццё людзей. Ніякіх падстаў тады ўжо разганяць і збіваць не было. Плошчу 2010 сілавікі разагналі хутка і брутальна, а кандыдат на прэзідэнцтва паэт Уладзімір Някляеў да месца падзеяў нават не дайшоў. На яго і ягоную каманду напалі невядомыя ў чорным. Палітык страціў прытомнасць. І калі я ачомаўся, вярнуўся з таго свету на гэты, першае, што я ўбачыў, гэта вось пабітых, пакладзеных гэтымі светла-шумавымі гранатамі людзей. Дарэчы, моя жонка пад ногі атрымала эту гранату. І з жахам падумаў, што відаць, такі самы пагром чакае нас і на плошчы. Тады затрымалі больш за 700 чалавек. У выніку дзясяткі трапілі за краты ў справе аб масавых беспарадках. Сярод іх 6 кандыдатаў на прэзідэнцтва. Згадваючы тыя падзеі, сябра штабу Някляева Александр Фядута упэўнены, плошча 2010, аднак не была марнай. Без яе не было б сёлетніх пратэстаў. Тых, хто выходзіў, каб выказаць сваю нязгоду ў 2020 годзе, большая частка з іх памятала пра тое, што магло адбыцца і што, на жаль, не адбылося 10 год раней. І, мажліва, я спадзяюсь, яны улічваюць і сёння нашыя памылкі. Праз 10 гадоў на вуліцы Беларусі выйшлі не дзясяткі, а сотні тысячаў чалавек, абураных несправядлівымі выбарамі. Нягледзячы на гвалт з боку сілавікоў, пратэст не спыняецца ўжо больш за 4 месяцы. Михаил Пранович, Белсат.
Яны натхняюць ды інфармуюць. За гэта адміністратары тэлеграм-каналу і чатаў сталі ворагамі нумар 1 для ўладаў. Блогераў і актывістаў затрымліваюць як небяспечных злачынцаў. На чыім баку перавага, высвятляла Ольга Васильева. Сейчас нахожусь на литовской границе, то есть на паспортном контроле, и жду разрешения о предоставлении мне убежища. Актывіст і блогер з Магілёва, адміністратар тэлеграм-каналу і чату «Свабодны беларус» Андрэй Бодзелеў экстрана пакінуў родную краіну. Бо 16 снежня Андрэя жорстка затрымалі невядомыя ў масках. Адвезлі на допыт у губазік, а ў дома правялі ператрус. Заставацца ў Беларусі Бодзелеў палічыў небяспечным для свайго жыцця. Кстати, чат мой удалили, как и телеграм-канал тоже удалили полностью. Вот. После обыска, ничего не обнаружив и не имея никаких доказательств, меня отпустили. Однако сотрудник предупредил, что лучше не говорить, не рассказывать особо о моем избиении. Падобная гісторыя здарылася і з адміністратарам тэлеграм-каналу «Прававой Магілёв» ды суполкі АБФ Сергеем Тышкаўцом. З ім працавалі паводле той жа схемы. Жорсткае затрыманне, допыт у губазіку, ператрусу дома. У сотрудников ГУБОП было мнение, что я имею отношение как администратор или создатель чатов деструктивной какой-то направленности или оппозиционной направленности, веду какую-то вот такую деструктивную деятельность, организовываю какую-то там поджоги и так далее и тому подобное. Хотя ни к чему этому я не имею отношения. Пасля ператрусу у Сергея забрали ноутбук. Каналы, у якіх Сергей быў адміністратарам, спачатку пераназвалі, а пасля выдалілі. Блогера ж адпусцілі пад падпіску аб нявыездзе. На меня воздействует морально-психологически, физически коленом на шею, чтобы как-то принизить мою гражданскую активность. Гэтых блогераў яднае статус. Яны праходзяць сведкамі ў крымінальных справах, звязаных з дэструктыўнымі дзеяннямі накшталт блакавання дарог ці падпалаў. Хаця доказы вины ці хаця б датычнасці да гэтых дзеянняў адсутнічаюць. У милиции есть закон, есть права задерживать людей. Но для того, чтобы воспользоваться своим правом на задержание, на допросы, нужны основания. И вот они высасывают из пальца эти основания. Причем и задерживают, называют их свидетелями, а задерживают как преступников. Па ўсім відаць, што мэта сілавікоў – кантроль над тэлеграм-каналамі. Невыпадкова ў блогераў забіраюць тэхніку і выдаляюць інтэрнэт-пляцоўкі. Ольга Васильева, Белсат. Крумкачы – каманда, якая выступіла супраць міліцыйскага гвалту. Сёння яна мела шанец выйсці ў найвышэйшую лігу Беларусі па футболе. Але федэрацыя з вядомых прычынаў не ў захапленні. За футбольным і палітычным супрацьстаяннем назіраў Дмітрый Суханович. Дзве пераходныя сустрэчы меліся адбыцца на пачатку снежня, але праз эпідэмію COVID-19 у стане Слуцку наша федэрацыя перанесла двубоі на пазнейшы час. Крумкачы падавалі на гэта апеляцыю, аднак асацыяцыя пакінула дакумент без увагі. Падаваў сталічны клуб пратэст і пасля першага матчу, але яго федэрацыя палічыла неабгрунтаваным. В принципе, не рассчитывали, что это как бы федерация примет решение в нашу сторону. Ну, как бы результат как бы на табло, ну а дальше пускай уже руководители решают, как разбираться, вылазить с этой ситуации. Вот. Ну, в принципе, регламент, он как бы для всех, если он нарушается, вот, ну, то считаю это неправильно. Усе гэтыя калатнечы не дадалі аптымізму гульцам крумкачоў, аднак, як кажуць, поле роўнае, мяч круглы, таму даказвай сваю моц на арэне. Гулялі лепш цукровыя, якія застаюцца на наступны сезон у эліце. Тяжелые игры были достаточно. Хорошо, что там выиграли, забив удачно перед перерывом. Здесь быстрый гол. В принципе, я думаю, после 1-0, как сегодня повели, уже было все предрешено. Сёння ў сталічным футбольным манежы ў Слуцку была фора на 2 мячы, таму яны дзеялі асцярожна і гулялі па ліку. Апанентам неабходна было забіваць як мінімум двойчы, аднак шчасця ў атацы яны шукалі не вельмі ахвотна. Ужо пасля першага тайму крумкачы саступалі 0-2, вызначыліся легіянеры Слуцку, Бала і Серыма, а ўжо дададзены арбітрам час Яцкевич забіў гол прэстыжу. Ребята прессинговали, включали скорости. Да, не получилось. Слуц наказал. Установка была противоположная. Забить самим первыми. К сожалению, пропустили первыми. Но все равно ребята молодцы. Я за свою команду горд именно за парней. Они молодцы, они красавцы. Беларускае футбольнае першынство можна лічыць сёлета скончаным, апошняя інтрыга вырашылася. Цяпер гульцам самы час адпачыць, бо некаторыя клубы пачынаюць свае трэнінгавыя зборы яшчэ да Новага года. Дмітрый Суханович, Белсат.
Што трэба зрабіць, каб увесь наступны год было шчасце і здароўе, ведаюць на Гомельшчыне. Неабходна, згодна стараабраднай традыцыі, перанесці свечку і ўпрыгожаную ікону ў іншую хату, дзе яна прабудзе да наступнага свята. Люди Николая IV почитают, священника приглашают к себе, чтобы священник слушал молитву богослужения краткое, и собираются жители. Люди Бога веруют и для этого берут свечу. Чоловік уже сказав, що перед іконою ти оброк, він не мог уже, як же ж, ти вже якби клятву свого роду дав. На гэтым аб'ектыў завяршаецца, але наперадзе ізноў навіны, падобныя да жартаў, і жарты, падобныя да навінаў. У Александра Лукашэнкі знайшліся дочкі. Не прапусціце вечаровага шпілю. Я ж развітваюся. Усяго вам самага добрага.